Чуєш мову свою, білорус? Чуєш серце, моцно грукоче? Закричи на всю моць, не схилюсь, со стяжи переможна не збочу. Чуєш мову свою, білорус? Чуєш мову, що так ласкава, так пяшчотно тебе обдымає, як дзяцінстві родная мама. Смело мовляє, хоть не пророк, не спынюся ніколі казаць, тое, што сэрцам сваім не адрок, не спыніць, не схіліць, не стрымаць.